мяне калісьці цётка. Ну і добрая. Хай лёгка ёй ікнецца. В душу гатова ўвесці здэцца. Вось так і клыпае, бы тая кураводка, схаваць гатова пад крылом. Давно ўжо гэта ўсё было, і цётку помню мала я. Але што цётухна Магрэта была ў нас гаспадыня ўдалая, дык добра помню гэта я. Калі ў яе часамі страва выходзіла няўдала, тады заўсёды яна справу акрасай папраўляла. Пры гэтым у гутаркі было там больш, чым смаку. Насыпле канапель ці маку. Якая к чорту там яда! Бывала, верыце, дасце? Ясі, а ў роце аж расце. Але ясі. Адмовішся — бяда. Калі яна заўважвала, бывала, што ем я не са смакам, абавязкова трактавала: Я ж дурань, бо то з макам. Забыцца мне пра цётухну пара, бо ўжо даўно яе аплакаў. Але ў жыцці я чуў яшчэ не раз: Я ж дурань, бо то з макам.